Тут на форуме «Беларусы годнае лепшага» у цэнтры Варшавы збіраюцца апошнія удзельнікі, якія прыйшлі сюды наўпрост з акцыі пратэсту, якая адбылася ў цэнтры Варшавы. У гэтай акцыі удзельнічала і Светлана Тихановская. Яна таксама сюды прыехала. Апошнія хвіліны перад афіцыйным пачаткам форума «Беларусы годнае лепшага», у якім палітыкі, эксперты, творцы будуць разважаць пра будучыню Беларусі. Гэтая падзея скончыцца сёння 16:30 паводле варшаўскага часу. Са мною побач знаходзіцца Франак Вечорка, галоўны дарадца Светланы Тихановскай, выбарнай прэзідэнткі, і мы яго запытаем пра форум і пра імітацыю выбараў Беларусі. Франак, што гэта за падзея, чаму менавіта такі фармат выбралі? TED, сур'ёзныя выступы пра будучыню Беларусі, яны перамешаныя з музычнымі нумарамі. Чаму менавіта такі фармат? Так? Падавалася б, імітацыя выбараў, фарс, скрадзеныя выбары, гэта нешта сур'ёзнае. А фармат выбраны даволі лёгкі, скажем так, нават аптымістычны. Ну, задача рэжыму гэта пасеяць такую тугу, дэпрэсію, фрустрацыю, каб людзі адчулі, што нічого не мяняецца і не зменіцца, і зноў Лукашенко на 5 гадоў. І нам трэба гэтае адчуванне безнадзейнасці перабіваць пазітывам, тому што калі не натхняць адно аднога і не натхняцца, то мы проста не вытрываем. У гэтай барацьбе патрэбная стойкасць, патрэбная энергія. І тут людзі сабраліся, каб падзяліцца гэтай энергіяй з іншымі. І з раніцы быў марш, дзе былі больш жорсткія, суворыя, палітычныя выступы. Зараз мы пераходзім да такой больш размовы пра будучыню, а вечарам па ўсёй Польшчы і ў іншых краінах адбудуцца канцэрты за свабодную Беларусь, дзе возьмуць удзел і прадстаўнікі беларускай дыяспары, і мясцовыя актывісты. Ці мог бы ты прадставіць стаўленне афіцыйнае Светланы Тихановскай, беларускіх дэмакратычных сілаў да таго, што адбываецца цяпер у Рэспубліцы Беларусь, тое, што называецца прэзідэнцкімі выбарамі ў Беларусі? Ну, шмат розных эпітэтаў выкарыстоўваюць: спецаперацыя, фарс, тэатр, шоу, спектакль. Ясна, што Лукашэнку гэтыя выбары патрэбныя, каб ціхенька перапрызначыцца, легітымізавацца. І ён паспрабуе неяк нармалізаваць сваю сітуацыю, сказаць: ну ўсё, 5 гадоў прайшло, Тихановскай мандат скончыўся, я зноў прэзідэнт. У яго было такое спадзяванне, але мы бачым, што бальшыня краінаў свету захаду ўжо заявілі пра тое, што выбары не могуць быць празрыстыя, справядлівыя, законныя. І таму гэты план па рэлегітымізацыі Лукашэнкі ён ужо праваліўся. Мы бачым лукашэнкаўскія там сцэнкі на выбарчым участку з сабачкам, які там сікае на участак. Это ўсё дадае проста камічнасці, трагікамічнасці ягонаму спектаклю. Ці можна сказаць, што нешта мяняецца пасля 26 студзеня? Я думаю, для Лукашэнкі дакладна не. Ён як быў нелегітымным, незаконным злачынцам, такім і застаецца. Для нас гэта працягвае, это значыць, што мы працягваць павінны барацьбу. І я думаю, што для міжнароднай супольнасці павінна быць яснае разуменне, што беларуская сітуацыя не вырашылася, палітвязні не выйшлі на свабоду. Беларусь па-ранейшаму патрабуе ўвагі і падтрымкі. І дзеля гэтага, у тым ліку, мы робім сённяшні івэнт, а вечарам Светлана Тихановская выступае перад еўрапейскімі міністрамі ў Брусэлі, каб падкрэсліць незаконнасць і злачыннасць рэжыму. Беларуская дэлегацыя беларускіх дэмакратычных сілаў на чале са Светланай Тихановскай толькі што вярнулася з сусветнага эканамічнага форуму ў Давос. Гэта самы прэстыжны ў свеце фактычна форум такога кшталту, эканамічна-палітычны. Як бы ты апісаў рэакцыі там у Давосе, так, на візіт Светланы Тихановскай, удзел у форуме? І ці там ввогуле на фоне праблемаў, якія цяпер у свеце, гэта і канфлікт на Блізкім Усходзе, працяг агрэсіі Расіі супраць Украіны, змена кіраўніцтва ў Белым доме. Ці там бачаць Беларусь? Ці яны разумеюць нашыя праблемы? Ці яны гатовыя разам з вамі, з намі, з беларусамі працаваць над іх вырашэннем? Ну, сам факт, што запрашаюць Светлану Тихановскую ўжо 3-й год запар і даюць топавую панель, гэта сведчыць, што праблему бачаць, яе фіксуюць. Ёсць разуменне, што Беларусь і Украіна ўзаемазвязаныя. Бачаць Беларусь найперш праз прызму бяспекі, таму што гэта пагроза Польшчы, Літве, Латвіі, ўсім краінам НАТО, не толькі ўкраіне, не толькі беларускаму народу. Хочуць пачуць ад беларусаў і ад Светланы Тихановскай, як яна бачыць вырашэнне і што можа быць яшчэ зроблена, каб беларускую сітуацыю выправіць, палепшыць. Не шмат аптымізму, але это не толькі пра Беларусь. І пра Украіну, і пра Ізраіль, і пра тое, што будзе адбывацца са светам бліжэйшыя гады. Ёсць поўнае неразуменне. Слова, якое ўжывалася найбольш часта, гэта uncertainty, няпэўнасць. Тое, што казалі замежныя лідары палітыкі, мы уступаем у такую эпоху, калі не ясна, што будзе адбывацца далей. Многія кажуць, што 25-й год гэта новы 89-й. Ён памяняе
сусветную палітыку, ён памяняе рэчаіснасць. І ёсць два варыянты: альбо сітуацыя пачне паляпшацца і дэмакратыя будзе перамагаць у свеце, альбо наадварот тыраніі возьмуць рэванш, і гэтая хвароба дыктатур яна будзе пашырацца. І на жаль, Беларусь, як і раней гэта было ў гісторыі, зноў у цэнтры полю бою, зноў у цэнтры геапалітычных падзей, і нам, беларусам, застаецца толькі трымацца разам, быць цярплівымі і захоўваць аптымізм. Не апошняе пытанне, вось у гэтай мы выходзім у гэтую эпоху непэўнасці, неяснасці, у такую мглу гістарычную. Як выглядае стратэгія дэмакратычных сілаў на бліжэйшыя некалькі гадоў пасля таго, як адгрыміць гэты фарс выбарчы ў Беларусі? Як выглядаюць вашыя планы? Натуральна, што гэта аслабленне рэжыма, але з чаго складаюцца вось ваша стратэгія? Ну, я бы назваў гэта такой стратэгіяй тысячы парэзаў. Мы не можам нанесці пераможны удар адзін рэжыму, што ён там ляжа. Але мы можам наносіць яму раны, каб яму балела пра тое, што палітвязні не выходзяць з турмаў, пра тое, што беларуская прамысловасць дапамагае Расіі, каб ён плаціў за кожнае сваё злачынства, каб яму не сходзілі з рук ягоныя словы Лукашэнкі і тое, што ён робіць з беларусамі і з міжнародным правам. Мы разумеем, што ў нас ёсць саюзнікі ўнутры сістэмы, але трэба іх колькасць пашыраць, развіваць, будаваць давер з імі. Людзі ўнутры сістэм павінны разумець, што калі яны не ўдзельнічалі ў злачынствах, яны маюць права таксама на будучыню у новай свабоднай Беларусі. І мы павінны таксама алярмаваць свету, пасылаць сігналы, што беларусы гатовыя да зменаў. Таму што часам чуецца такое, маўляў, Беларусь страчаны кейс. Давайте вось вырашым нейкія глобальныя рэчы, таму што Беларусь ужо не выратуем. І мы павінны паказаць: не, беларусы не здаліся, і Беларусь можа стаць гісторыяй поспеху. Для гэтага трэба прысутнічаць, трэба ўдзельнічаць, трэба, каб нашыя словы гучалі. У гэтай сітуацыі няпэўнасці нашая задача гэта быць паслядоўнымі. Ёсць вялікая спакуса: давайте, можа, зменім на 180 градусаў стратэгію, пачнем зноў там сябраваць з рэжымам, можа быць, он стане дабрэйшы, мякчэйшы. Такога не будзе. Толькі паслядоўнасць. Паслядоўная, цвёрдая, упартая пазіцыя прыносіць плён у такіх сітуацыях, як цяперашняя беларуская. Так, дзякую, Франак. Я нагадаю, што маім суразмоўцам быў Франак Вечорка, галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай. А тут вы бачыце, што ў гэтыя секунды пачынаецца форум «Беларусы годныя лепшага» ад выступа вольнага хору.